Вітаю, і сёння мы з вамі чытаем 41 санет Уільяма Шекспіра. Гэта працяг 40-го санета пра здраду, і мы чытаем надалей. Спачатку на ангельскай мове, а потым на беларускай у перакладзе Владимира Дубоўкі. Those pretty wrongs that liberty commits, when I'm sometime absent from thy heart, thy beauty and thy years full well befits, for still temptation follows where thou art. Gentle thou art, and therefore to be won. Beauteous thou art, therefore to be assailed. And when a woman woos, what woman's son will sourly leave her till he have prevailed? Ay me, but yet thou mightest my seat forbear, and chide thy beauty and thy strenuous, who lead thee in their riot, even there where thou art forced to break a twofold truth, hers by thy beauty tempting her to thee, thine by thy beauty being false to me. Пераклад Владимира Дубоўкі. Калі мне ў сэрцы места не стае, а захапленне з мусту прынясе, і маладосць, і прыгажосць твае даруюць дробныя пахібы ўсе, спакуса ходзіць за табою след, за пекнатой прываблівай тваёй, а перад ласкай змуслівых кабет устоіць сын кабеціны якой. Але, на жаль, юнацкі твой запал, але, на жаль, юнацкі твой імпэт прыязні нашай літасці не даў, а двойчы пакрашыў яе ўшчэнт, запляміў здрадую душу сваю і спадабанку спакусіў маю.